Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, ва ўлонні Дзевы Маці Духам Святым створанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, бязмежнай велічы, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, сяліба Найвышэйшага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дом Божы і брама неба, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, палымнеючае вогнішча міласці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, валадар з'яднання ўсіх сэрцаў, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната Боства, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівае вялікай міласэрнасці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашы, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзідай прабітае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Акт прысвячэння роду людскога Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. О Езу, наймілейшы Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць і Табе належаць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду, учыні, Каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Гэты вечны сакрамэнт ушануйма шчыра ўсе, праціць моц Твая, Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. 38. Святы Крыжу, Наймілейшы з усіх дрэваў, найслаўнейшы, гэтым дрэве моц і сіла, яно Езуса насіла. З яго плыне асалода для гаротнага народа. Дрэва Цвёрдае, смякчыся, да зямлі аж прыхіліся, спусці цела майго Пана, яно вельмі скатавана. Дазволь яму адпачыці, на зямлю скарэй ступіці. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Умілаваныя ў Хрысце браты і сёстры, у гісторыі нашай краіны ёсць, напэўна, вельмі шмат карткаў такіх светлых, радасных, якія даюць надзею, якія распавядаюць пра штосьці добрае і ўзнёслае. Але, напэўна, таксама ў гісторыі нашай краіны ёсць шмат тых карткаў гісторыі, якія напаўняюць сумам, жалем, пэўным болем. І, напэўна, да такіх вось гэтых момантаў, дней, часоў належаць часы асаблівай барацьбы з Богам, з верай, калі быў ваюючы атэізм, калі вельмі, вельмі шмат людзей цярпела за веру, калі вялася барацьба з Богам, з вернікамі, з вераю. І праявам вось гэтай барацьбы было знішчэнне святыняў, месцаў культу, малітвы, таксама і крыжоў. Гэта наша гісторыя, гісторыя гэтых земляў, якая, напэўна, шмат пакутавала ад зла, ненавісці, злосці, забойстваў, здрадаў, невернасці. Тое, што адбылося учора, вось у такі спосаб, які гэта адбылося, напэўна, таксама запішацца ў гісторыі як адзін з такіх момантаў вялікага суму, напэўна, болю і пэўнага незразумення. Менавіта спосаб, у які ну, гэта вось было зроблена, гэта вырыванне гэтых крыжоў там у Курапацкім гэтым лесе, праз тэхніку, праз бульдозеры. Заўсёды можна зразумець пэўныя якісьці планы, якія ёсць, але ўсё павінна быць, напэўна, спосаб такі людскі, годны, які будзе прыняты, зразумела, праз усіх. Мы як людзі веры, як хрысціяне, як католікі, напэўна, для нас крыж мае асаблівае значэнне. Гэта ў першую чаргу для кожнага з нас знак надзеі. Гэта знак перамогі Езуса Хрыста над смерцю, над грахом, але і для кожнага з нас гэта знак перамогі над уласнымі слабасцямі. Уласнай маладушнасцю. І адсюль вось гэты заклік ксяндза арцыбіскупа Тадэвуша Кандрусевіча да таго, каб сённяшні вось гэты дзень, гэтыя нашы супольныя малітвы, разважанне крыжовага шляху былі прысвечаны альбо перажыты ў духу экспіяцыі, то значыць, перапрашэння за знявагу Святого Крыжа у гісторыі нашай краіны, не толькі вчарашні гэты выпадак, але на працягу ўсіх гэтых гадоў шматлікіх, калі сапраўды было нішчаны вось гэты знак перамогі Езуса Хрыста. Як кажу, для нас ён вельмі, вельмі важны. Таму сёння хочам вось перажыць гэты крыжовы шлях менавіта ў гэтай інтэнцыі перапрашэння. Бо у гэтым знаку наша будучыня для кожнага з нас. Трываем у часе Вялікага посту, у Вялікую Пятніцу, так naprawdę не так шмат часу, уже засталося 2 тыдні. Мы будзем асаблівы спосаб аддаваць пашану гэтаму знаку, гэтаму крыжу. Але не толькі ў Вялікую Пятніцу, але гэту пашану мы маем чыніць так naprawdę кожнага дня, пачынаючы ад знаку крыжа, які робім устаючы. Знак крыжа, калі мы праходзім перад святыняю чы іншым крыжом, як выраз нашай веры і такой нашай адданасці і вернасці Пану Богу. Таму у цішыні таксама перапросім добрага Бога за тыя моманты, калі, можа, нам не хапіла адвагі прызнацца да крыжа Хрыстовага, калі не хапіла нам адвагі вызнаць сваю веру, абараніць якісьці знак, рэлігійны знак, сімвал нашай веры. Каб добры Бог у сваёй міласэрнасці прабачыў нам і адарыў вось ласкаю мужнасці, адвагі у тым, каб мы ніколі не пахіснуліся ў гэтай дароге да нашага збаўлення. Сённяшні крыжовы шлях мы будзем разважаць над тэкстамі, якія падрыхтаваў брат Эмануэль Юран і назваў «Курапацкі крыжовы шлях». Ёсць у Мінску святое месца Курапаты. Там спачываюць тысячы нашых продкаў, што былі забітыя камуністычнымі злачынцамі. Многія з них аддалі сваё жыццё толькі таму, што былі беларусамі і хацелі, каб наш край сапраўды станавіўся штораз больш беларускім. Шчыра веру, што прабываюць яны ў доме Айца Нябеснага, што радуюцца жыццю вечнаму, і таксама веру, што могуць быць нашымі заступнікамі перад Богам, могуць быць вялікім прыкладам для нас. Курапаты могуць стаць магутным сімвалам нашай беларускай салідарнасці, нацыянальнай памяці. Усемагутны Божа, валадар сусвету, скіруй свой лагодны позірк на народ наш беларускі. Змілуйся над намі, грэшнымі, пачуй нас у вялікай любові Тваёй з гэтай зямлі курапацкай, палітай крывёю сыноў і дачок радзімы нашай і народаў многіх, і смерцю іх мучаніцкай асвечанай. Зламі прыгнёт, дай волю і шчасце народу, навучы нас крочыць Тваімі шляхамі ва ўсе дні жыцця нашага. Амэн. Святы ксёндз Ежы Папялушка калісьці казаў: за айчыну трэба цярпець, а нават паміраць. Молімся, каб мы былі вольнымі ад страху, запалохвання, але перадусім ад прагнення помсты і насілля. Які за нас цярпеў Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог, раскрыўшы руку сваю, свет адкупіў Ты. Асуджалі і катавалі за мову, за культуру, за беларускае, за веру, за праўду. Езу, Ты ведаеш, як гэта балюча быць асуджаным на пакаранне, не маючы ніякай віны. Прымі ў валадарства сваё дзяцей зямлі нашай, закатаваных нявінна шматлікімі тыранамі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог, раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Як гэта? Свядома браць свой крыж? Маглі уцячы, адмовіцца, супрацоўнічаць, але не здрадзілі Цябе, сваёй веры, сваёй праўдзе, не адракліся таго, што найбольш цанілі ў сваім жыцці. Навучы нас, Езу, так, як Ты, як нашыя продкі, быць вернымі. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бог, раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Колькі падзенняў, страху, нянавісці. Хтосьці мог быць такім адданым, такім рашучым, але ўпаў. Здрадзіў сваім, пайшоў на бок хлусні і цемры. Езу, прабач, дапамажы паўстаць, дапамажы навярнуцца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Маці. Сапраўдная маці заўсёды любіць, заўсёды побач. Матчынае сэрца заўсёды баліць за сваю крывіначку. Якая ж трагедыя, якое мучэнне для маці беларускі бачыць, як яе каханае дзіцятка пакутуе, як злосны кат бязлітасна здзекуецца над так мілым сыночкам, дачушкай. Езу добры, праз заступніцтва Тваёй балеснай маці, суцеш, загаі цяжкія раны сэрца беларускіх маці-пакутніц. Witaj, Maryja. Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Божа, Ты стварыў усіх нас братамі і бліжнімі. Не дазволь нам быць чужымі, халоднымі, абыякавымі да цярпення іншага чалавека. Ты мой брат, каго зваць беларуса. Не стой у баку, разам будзем несці наш крыж. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю Свет адкупіў Ты. Жанчына не можа быць абыякавай да людскога цярпення. Будзе як маці для сіротаў. Яе малітвы падтрымліваюць мужчыну. Яе дабрыня і чуласць растопяць ледзяное сэрца. Witaj, Maryja. Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Божа, прабач, калі падаем, здраджваем. Езу, дай нам сілы дапамагаць іншым падняцца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Езус суцяшае ерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Няма ўжо сіл. Гэта канец. Страчана надзея. Ніхто не дапаможа. Колькі разоў мы гэта чулі. Колькі разоў мы гэта адчувалі. Наша слабасць, наш лямент, бяссілле. Як жа нам патрэбна тады Тваё суцяшэнне, Пане? Ты так пакутуеш. Па-людску ты цалкам знішчаны і нічога не варты. Якую ж вялікую надзею і суцяшэнне можаш даць нам, нікчэмным? Witaj, Maryja. Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 9. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Падымі, о Пане, наш край, які ўпаў у сваім бяспамяцтве, у зле, у нянавісці. Цяжка, але трэба ісці, трэба быць. Езу, Ты наша сіла. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Дзеці, старыя, жанчыны, мужчыны, простыя беларусы і знакамітыя творцы, вучоныя. Бязлітасны кат знішчае ўсё, што яны маюць на гэтым свеце, прыніжае, як гэта толькі магчыма. О церпячы Езу, верым, што Ты быў побач з імі, што не пакінуў, быў тым, каго ў нявінных ніводзін злачынца не ў стане адабраць. Witaj, Maryja, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Балючыя раны, безвыходнасць, трыумф прыгнятальнікаў. Дзякуем Езу, што быў тады з намі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Смерць невядомая, без блізкіх, без пачувань, без пачуваючых, у цемры. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа на рукі маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Маці нявінна асуджаных, маліся за нас. Маці катаваных і бязлітасна забітых, маліся за нас. Маці карнікаў забойцаў, маліся за нас. Маці абыякавых, маліся за нас. Маці баязлівых і здраднікаў, маліся за нас. Witaj, Maryja. Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Што за магіла? Яма ў лесе, сотні мёртвых целаў, адзін на адным. Ані прыгожай труны, ані кветак, ані святара. Толькі халодная зямля. Езу, не дазволь нам забыць магілы тых, хто аддаваў жыццё за нашу свабоду, нашых продкаў, якія сталі ахвярамі жудаснай чырвонай машыны смерці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў адзенне сваё, і выбеліў яго ў крыві Ягняці. Таму яны перад тронам Бога і служаць Яму ўдзень і ўначы ў святыні. І той, хто сядзіць на троне, раскіне над ім свой шацёр. Яны ўжо не будуць ні галадаць, ні прагнуць, і не будзе паліць іх сонца і ніякая спёка, бо Ягнё, якое пасярод трона, будзе пасвіць іх і вадзіць да крыніц жывой вады. І вытра Бог кожную слязу з іхніх вачэй. Каб атрымаць адпуст, мы можам ахвяраваць інтэнцыі власным альбо нашых блізкіх памерлых. Памолімся ў інтэнцыях Святога Айца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. На сёння таксама як знак нашага перапрашэння. Перапрашэнне Пана Бога за знявагі крыжа ў нашай айчыне на працягу гісторыі. Сама так, як гэта чынім у Вялікую Пятніцу. Хвіліну будзе магчымасць ушанаваць той крыж, за якім мы сёння сімвалічна ішлі і перажывалі гэты крыжовы шлях, як выказ нашай любові і жадання быць вернымі крыжу Хрыстоваму, на якім даканалася збаўленне ўсяго свету і кожнага з нас. Нумар 42. О мой народзе, што табе зрабіў я, чым вінаваты, прад табою быў я. Я цябе вывеў з моцы фараона, а ты прызнаў. Прыміце, Бог Сын намі, Плач чалавеча, за слязамі, а на крыжы ўмірае, Езус вочы закрывае, стане нам страшна, Божае цела, зліта крывёю, у ранах вісела. А то грэх наш пракляты, мучыць Бога так заўзята. Поле карона, голава балюча, вусны спаліла, смага пякуча, а за тваё зграшэнне Езус млее ад цярпення. Каб годна удзельнічаць.